А вы, спадарства, ўжо пабачылі першую другую серыі працэсаў? Калі не, то заахвочваю зазіраць на YouTube канал Белсат Лайф. Там гэтыя серыі абсалютна бясплатна даступныя. А ўжо цяпер у студыі Ігар Сікоў, актор тэатру і кіно, заслужаны артыст Беларусі, выканаўца ролі ў серыяле. Вітаю. Прывітанне. Спадару, Ігар, заўсёды ёсць такі момант, калі выходзіш з працы, задаеш сабе пытанне. Добра я зрабіў, недобра зрабіў, што можна было зрабіць лепш? Як у вашым выпадку? Паглядзелі ўжо прэм'еру? Канешне. Якая рэакцыя? Асабіста ў мяне, так? Дакладна. На вашу серыю, другую. На мою другую серыю. Ну, як звычайна заўсёды у акцёраў бываць, можна было б троху лепш зрабіць. Але, на жаль, ужо не пераробіш. Все адно мне спадабалася. Куды ўжо лепш, калі моя сяброўка кажа, калі глядзіць гэты серыял, а потым глядзіць на вас, то баіцца вас сустракаць дзесьці ў цёмнай вуліцы? Хай не баіцца. Я дужа сціплы чалавек у жыцці. То бок той такі генерал КДБшнік — гэта зусім іншая гісторыя. Штосьці там є ад мяне, канешне, але гэта зусім іншая гісторыя. Бо таксама я прачытаў у каментарах, што, магчыма, Сігова ўсё ж такі не варта было граць у чорнай камедыі. Гэта не пра вас пішуць некаторыя. Так пра вас ці не пра вас? Не, зразумела, што не пра мяне. Я ў данным выпадку зусім не падобны на свайго генерала ў жыцці, калі мы гаворым пра тое. Вось. А тое, што, проста, можа, гледачы не прызвычаліся мяне бачыць менавіта ў такім амплуа, у фарсавым амплуа, што ли. Серыял «Працэсы» увогуле выклікае самыя розныя рэакцыі, ад захаплення да таго, што людзі не разумеюць, як такое можна было зрабіць і паказаць. А як успрымаеце вы ў цэлым, не толькі сваю серыю? Па-першае, гэта добра, што ўспрымаюць як і добра, так і нядобра, будзем казаць, так? Гэта заўсёды цікава, таму што гэта дае нейкі працэс. Выбачайся. Працэсу працэса. Так, працэсу. Вось, тое, што асабіста мне спадабаўся серыял, там самой ідэі нават больш. Тое, што гэта праз нейкі сюррэалізм паказана тое, да чаго мы можам прыйсці у бліжэйшым будучым, тое, што можа нас чакаць вось-вось. Вось некаторыя кажуць: Кубрык, Блэк Мірар, Чарлі, Шакаладная фабрыка. Ці гэта нейкі пошук уласнага стылю? Я думаю, што рэжысёр закладаў менавіта «Шакаладную фабрыку». Хтосьці мне пасля прэм'еры сказаў, што гэта я больш падобны на Осборна, з фільму, дзе ён такі абсалютнае зло. Вось, а ўсё ж такі гэта было, мне здаецца, маё ўяўленне, і спроба такая зрабіць гіперфанатычнага чалавека, што ли, які, на маю думку, увогуле не можа існаваць у жыцці. Цалкам адданы сістэме. Так. Але, на жаль, зноў-такі паўтараюся апошнім часам. Мне ўсё больш і больш падаецца, што гэта можа быць рэальнасць. Вось, уласна, перад нашай размовай таксама я паказваў гледачам фотаздымкі. Цяпер ідзе такі крынж, чэлендж па Беларусі, у які ўцягваюць дзяцей у розных раённых цэнтрах, усю гэту агратрэш, як яго называюць, так, дзе выводзяць дзяцей у розныя пастаноўкі да вялікай айчыннай вайны, абсалютна абсурдныя, дзе дзеці не разумеюць, навошта іх ганяюць па марозе і гэтак далей. Ці мы ўжо прыйшлі да таго, што вы паказваеце, ці ваш серыял, ваша серыя не з'яўляецца па сутнасці ўжо не нейкай фантасмагорыяй, што гэта ўжо рэчаіснасць? Вы ведаеце, я ўсё ж такі думаю, што пакуль у нас є час, каб спасці менавіта гэтае пакаленне, якое зараз, тое пакаленне, пра якое вы зараз гаворыце. Бо яшчэ надзея ёсць.
Але, на жаль, ну, зноў-такі паўтараюся, ўсё ж такі мы прыбліжаемся да таго, што гэта можа адбыцца на самой справе. І гэта дужа страшэнна. Па сутнасці, вось тое, што мы таксама зараз бачым на здымках, дзеці, школьнікі на экскурсіі ў КДБ таксама ўдзельнічаюць у катаванні чалавека. Незалежна ад таго, якіх ён поглядаў, гэта адзіны беларускамоўны чалавек у гэтай серыі. Вось яго катуюць дзеці. Ці гэта азначае, што гаворка ідзе пра тое, што ёсць такое папярэджанне, што рэжым можа выхоўваць будучых ваяроў, не ведаю, тэрарыстычных груповак, ці так, як было ў чырвоных кхмераў, калі дзяцей выхоўвалі як забойцаў? Я думаю, што менавіта гэта і азначае тое, пра што вы гаворыце. Это азначае тое, што дзеці пакуль на падсвядомасці, то есть робяць гэта як бы з цікавасці, але, дзякуй Богу, напрыканцы той хлопчык, які страляе, і ягоныя вочы, што я нарабіў, ўсё ж такі дае тое адчуванне, што не ўсё яшчэ страчана. Але пры гэтым беларускамоўны герой гіне, а зло перамагае. Ну, слухайце, зло перамагае, бо яго відаць адразу, што яно, як кажуць, бой прайграны, але вайна яшчэ наперадзе. Мяркуеце, што атрымаецца гэта зрабіць? Бо ўсё ж такі, ну не ведаю, па закону нейкага жанру камічнага хацелася б даць надзею. Ці гэты серыял дае гэтую надзею? А там і є надзея, зноў-такі ў гэтым хлопчыку, які ўсё ж такі разумее, што ён зрабіў. Забіў чалавека. Канчаткова атруціць дзяцей, мяркуецца, не атрымаецца ў сістэмы. Мне хочацца верыць у тое, што не атрымаецца ў сістэмы гэта зрабіць. І мы павінны зрабіць усё, каб гэта не атрымалася. Пры гэтым таксама некаторыя крытыкі гавораць пра тое, што другая серыя больш жорсткая, чымся першая серыя. Ўсё ж такі для многіх гэта яшчэ траўма, якая жывая. Пратэсты 2020, таксама Акрэсціна, таксама Сізая КДБ, Валадарка і гэтак далей. Ці гэты момант таксама улічваеце, што гэта можа быць вельмі балюча? Я разумею, што гэта можа быць балюча, і шкада тых людзей, які прайшлі праз гэта, і нізкі мой уклон ім за тое, што яны засталіся пры гэтым усім, яшчэ засталіся людзьмі, як бы там ні было. Ўсё ж такі яны веруць у тое, што мы пераможам, што зло ўрэшце рэшт будзе наказана. Спадару Ігар, ёсць такі яшчэ ў мяне момант, бо я ўвесь час чакаў. Я разумею, што каты не могуць размаўляць па-беларуску, і такая была задумка, што катам не хацелі ўкласці беларускую мову ў вусны, ды і ненатуральна гэта размаўляць па-беларуску людзям сістэмы. Але ўсё ж такі, адзін беларускамоўны чалавек, ён гіне ў фінале. Як гэта, што гэта сімвалізуе, што гэта азначае, што нас можа чакаць такая рэчаіснасць, калі дабяруцца да апошняга беларуса ўнутры краіны? Я думаю, што яна ўжо ёсць на сённяшні дзень, бо гэта знішчэнне не толькі мовы, не толькі чалавека, як беларуса, так? А таксама ж і мову, і культуры, і гэтак далей. Усё тое, што звязана з гісторыяй Беларусі. Таму гэта, мне здаецца, што гэта прамую так. Ну, і гэта і паказвае менавіта в маёй серыі, дзе я здымаўся. І там гэта відавочна, і таму зло размаўляе не на беларускай мове. Але я ведаю, што є зло, якое размаўляе на беларускай мове тэж. І гэта больш складанае зло, з якім яшчэ нам, здаецца, прыйдзецца троху паваяваць. Спадару Ігар, гэты серыял, гэтая серыя
таксама для вас асабіста і пэўнае вяртанне ў кіно. Профессию. У прафесію, так, таксама. Бо, ну, што тут хаваць? Заслужаны артыст працуе таксоўшчыкам у Варшаве. Адзіны беларускі актор, які быў на цырымоніі раздання Оскараў за украінскі фільм «Дзверы» па творы Святланы Алексіевіч. Не украинский, а ирландский. Ірландская прадукцыя, але абсалютна цудоўная. Варта глядзець таксама. У гэтай сітуацыі як гэта было для вас? Згаджаюся адразу, калі запрашаюць? Не, ну слухайте, по-першае, не я першы і думаю, што не я апошні артыст, які ў міграцыі будзе працаваць у таксоўкі. І мы ведаем багата прыкладаў і раней тых акцёраў, якія з'язджалі з радзімы і вымушаны былі таксаваць. Напэўна, гэта прасцей. А вяртанне да прафесіі, ну, так, конечно, хотелось бы. Все-таки, ну, я не могу сказать, что я не у профессии, у меня зараз помимо такси нема працы по профессии. И у театры, у театральных постановках. И, дякуй Богу, на сегодняшний день прапанова на здымки у польскім кіно. То бок паволі адбываецца. Паволі адбываецца, але трэба яшчэ падцягнуць польскую мову, тады будзе зусім лепей. Каб заслужаны артыст быў заслужаным таксама і ў Варшаве, а не толькі ў таксоўцы ў Варшаве. Ну так, але разумееце, на сённяшні дзень звання заслужаны ты альбо народны не мае ніякага значэння. Ты павінен застацца чалавекам, перш за ўсё. Гэты выбар вы зрабілі пасля 2020 года, страціўшы па сутнасці ўсё. Тыя купалаўцы, якія апынуліся ў замежжы і страцілі самае галоўнае, гэта вашу сцэну. Ці такая сцэна мае шанец з'явіцца ў замежжы? Ведаеце, я не ведаю, як гэта будзе гучаць. Я думаю, што ўсё ж такі галоўнае не будынак, ну, як сам. Але так, гэта немалаважна. Бо тэатр можа існаваць увогуле і на падворках дзесь. Так? Другая справа, што гэта за тэатр? Пра што ён? У які прыходзяць людзі, а да вас прыходзяць поўныя залі, да купалаўцаў. Вось, і таму я думаю, што з цягам часу, калі мы ўсё ж такі не вернемся у Беларусь у бліжэйшы час, я думаю, што будзе ў нас і нейкі будынак, і будзе нейкая сцэна, пляцоўка, дзе ўсё ж мы будзем граць, і граць крыху часцей, чым зараз атрымоўваецца. Таму я веру, што калі адказваць на пытанне, ці можа быць тэатр у міграцыі, так. Але зноў-такі прыклады з гісторыі, што і падчас нават Другой сусветнай тэатр таксама працавалі ў міграцыі. І таксама нешта рабілі, тварылі і гэтак далей. Таму я думаю, што калі ёсць тэатр, то пляцоўка гэта ўжо можа быць якая заўгодна. Галоўна, каб ён быў. Напрыканцы ў мяне ўзнікае пытанне, бо тое, што адбываецца, не павінна адбывацца. Лепшыя людзі пакідаюць краіну, шукаюць сябе, не ўсе знаходзяць. Адбываецца знішчэнне нацыянальных эліт. Ці ўсё ж такі ў замежжы атрымаецца захаваць гэтыя эліты? Як вы гэта бачыце? Гледзячы з таго боку, што калі я пераехаў сюды, змушана, не змушана, ну, як бы так сталася, і пазнаёмішся з тымі людзьмі, якія тут ужо не першы год, і гэта людзі адукаваныя, гэта людзі інтэлігенцыя, якія
пасля першых рэпрэсій яшчэ там далёка-далёка да 20-го года яшчэ, так? Я веру ў тое, што ўсё ж такі менавіта тут і захоўваецца беларускасць. Беларуская культура, беларуская нацыя ў нейкай ступені. І гэта добра. Я веру ў тое, што менавіта адсюль усё ж такі вернецца назад туды, у вольную Беларусь, менавіта гэта. А тое, што, на жаль, так створаны ўмовы, што, на жаль, што вымушаны пакідаць сваю радзіму. Людзі, тыя, якія ўсё ж такі, як бы там ні было, праслаўлялі гэтую краіну на розных узроўнях. І в спорце, і в культурі, і в навуцы, і гэтак далей, гэтак далей. Аптымістычна ставім кропку ў размове. Аптымізму мала ў серыі, але больш аптымізму ў гэтым інтэрв'ю. Дзякую, што завіталі. Дзякую вам. Ігор Сіхоў, спадарства, быў маім і вашым госцем, і заахвочваю глядзець працэсы. YouTube, Белсат Лайв, там 2 серыі ўжо ёсць.